Як эмоцыі ўплываюць на нас? Эмоцыі патрэбна не толькі мець, але і пражываць, каб яны знаходзілі выхад. Калі мы забараняем сабе адчуваць і праяўляць перажыванне, наша адчуласць зніжаецца, узрастае стомленасць, цела траціць энергію на падаўленне, а не на аднаўленне. Мы становімся больш раздражняльнымі, горш разумеем сябе і іншых. Да таго ж, існуе эфект другога боку маятніка. Калі пасля моцнага падаўлення эмоцыі прарываюцца, то яны могуць захопліваць нас цалкам. У гневе мы губляем межы, у крыўдзе бачым толькі правых і вінаватых, у страху рэагуем на пагрозу, якой нават яшчэ няма. Таму наша сапраўдная задача не ў тым, каб забараніць сабе адчуваць, а ў тым, каб навучыцца утрымліваць эмоцыі і выбіраць, як іх выразіць. Такім чынам, эмацыйная рэгуляцыя – гэта не пра ідэальны спакой і не пра поўны кантроль. Гэта навык заўважаць, што з намі адбываецца, называць свае перажыванні і даваць ім выхад у формах, якія не разбураюць нас і адносіны. Праз паўзу, дыханне, увагу да цела і слоў мы паступова пераходзім ад аўтапілота да выбару. Як адказаць на эмоцыю, а не проста выбухнуць або ўсё загаварыць. Калі мы дазваляем сабе і іншым адчуваць, падтрымліваючы замест асуджэння, эмоцыі становяцца крыніцай інфармацыі і клопату пра сябе, а не небяспекай, ад якой трэба ўцякаць.